Значить, у нас. Значить, я говорю соль, фа, ми, соль, три, значить. Вітаю вас, поважаний і коханий наш арцибіскуп Тадеуш Кондрусевич. Мы, молодь города Гродно, об'єдналися сьогодні разом, каб асабіста виказати вам свою любов і повагу, а так само повіншувати вас з надиходячими святами, а мінавіта, со святом Божого народження і вашим юбілеєм, 75-годдзям вашого народження. Ведаем, што шмат віншавання вы атрымліваеце кожны дзень ад любячых вас вернікаў. А і для нас гэта таксама вельмі важна і прыемна выказаць вам сваю ўдзячнасць за тое, што вы сваёй духоўнасцю і міласэрднасцю сведчыце не толькі нам, вернікам Беларусі, а і ўсяму свету, наколькі важна абвяшчаць Евангелие для справядлівасці і міру у адной вялікай чалавечай сям'і. Ми щиро дякуємо Богу за вас і просимо усімогутного Бога і найсвятейшую Панну Марію, каб подовжили гэты ланцужок часу вашей святарской послухи еще на долгие годы. Ведаете, наш добрый пастор, мы вас поважаем, любим и гоноримся. Выказываем щирое слово подяки за клопотливое и добросовременное служение. Нехай все ваши планы и намеры здійсняються з Божою допомогою, а кожний день життя буде освітлений милосердністю. Шчаслівыя миротворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Хай гэтыя словы Езуса з Евангелія напаўняюць вашае сэрца сапраўднай радасцю, надзеяй і супакоем. Мы вас вельмі любім і чакаем! Промыслом Божьим вы кіруеце касцёлам у непросты і супярэчлівы час. Штодня і з вялікай адказнасцю клапачыся аб захаванні духоўна-маральных каштоўнасцяў у нашым народзе. Для кожнага верніка вы з'яўляеце выдатным прыкладам для пераймання. Вы не проста прапаведуеце Слово Божие, а ўсім сваім жыццём і дзейнасцю паказваеце, што ідучы евангельскім запаведзям можна здабыць мудрасць, разважлівасць, жывую веру ў Бога, любоў да бліжняга і сапраўдную любоў да нашай айчыны. Віншуем з Божым народженнем! Прагнем вас павіншаваць са святам! Заставайтеся, шановний арцибіскуп Тадеуш, спокійні і раді. Хай не кране вас смуток і жаль. Ми з вами, як завсёды, святкуємо коляди і з надією глядім у блакитную даль. Гэта даль стала кожнаму блізкай. Шчасце, што нам паслаў яе лёс. 2000 год ад звычайнай калыскі, шлях зоркі калядны вядзе да нябёс. І дзіцятку ясна, вам падарунак у дзень святкавання каляд. Лепшыя вынікі працы і думы, шчырыя словы, брат і сястра. Хай паміж намі не будзе ніколі тое, што робіць нам зло. Хай вызначае шляхі нашай долі зоркі калядных святло. Она более такая плотная. Это не акварель. Віншуем шановнага арцыпастра Тадеуша Кондрусевича з надыходзячымі святамі Божага нараджэння і яго днём нараджэння. Памятаем у молитве и чакаем народной земли.
выходи. Прям здесь. Давай. Да. Можна і сказати, якщо що? Довір. Довір? Я б еще добавил бы слепый довер, такие, безграничный, то в том плане, что только ему, и все, и никому. Ведаеце, от Пожалуйста. калі будзе відаць Маці Божую там мае так само сэнс. Реально шикарно. Спробуйте. Як пригожа зрабілі? Я говорю, шановний пастор Белорусского костела и все с колядой, да? Что-то метит. Чуть выше можно выйти нам. Да, супер, все, стоп. Просто чтобы продумали. Ну што, кажыце, калі... Ведаеце, не абавязкова штосьці казаць. І калі хаце, кажыце. С колядами хотел сказать. Может, не надо? Надо. У нас... На расстоянии можно с колядой? Можно, да. Все. Так сейчас что, Да. Мы говорим с колядой. Элла, ты готов? Шановний пастор Белорусского костела. С колядами! Ще раз. Шановний пастор Белорусского костела. С колядами! Дякую.